Привітанне, шановныя сябры. Мы з вами працягваем вывучаць цікавыя малавядомыя старонкі беларускай гісторыі. На гэтым тыдні я адчыніў у Варшаве вялікі выставачны праект, новую выставу, прысвечаную даваеннай савецка-польскай мяжы. Выстава, якая носіць назву «На мяжы цывілізацыі. Гісторыя даваеннай савецка-польскай мяжы у Беларусі, а таксама зоны загароды». І храналагічныя рамкі гэта 1921-1941. У сённяшняй нашай лекцыі я вам раскажу, што можна ўбачыць на гэтым праекце і якая гісторыя была маіх выстаў. Справа ў тым, што моя першая выстава была адчынена яшчэ ў 2014 годзе ў Заслаўі, у мясцовым запаведніку, і там выстава насіла назву «Заходнебеларуская Атлантыда. Гісторыя вось таксама ў храналагічных рамках 21-41 гады». Праўда, там, канешне, мяжа не была галоўнай тэмай, там міжваенны час і другая сусветная вайна. Праўда, гэтую выставу чакаў такі неўдзячны лёс, яе зачынілі па рашэнню ідэолагаў, прычым досыць дзіўная такая была рэакцыя. Вось у вас тут стаіць мундзір савецкага жаўнера і мундзір польскага жаўнера. Адзін там чалавек сказаў, а што гэта, яны паміж сабой ваявалі ў верасні 39-га. На што я сказаў, можна паставіць тут мундзір жаўнера вермахта, і яны паміж сабой усе ваявалі на той момант. Але ж, ну, гэта гістарычная праўда. Выставу не зачынілі па ідэалагічным, а афіцыйна зачынілі з-за таго, што там праблемы з праводкай. Праўда, праблемы былі свайго кшталту не з праводкай. 14-й год, праз два гады, гісторык Гармельнікаў адчыніў унікальную выставу «Беларусы ў войску польскім» у Нацыянальным гістарычным музеі пры дапамозе амбасады Польшы ў Рэспубліцы Беларусь. Гэта быў вялікі праект, там былі не толькі банеры з інфармацыяй, але там таксама была і вялікая колькасць артэфактаў арыгінальных з маёй калекцыі. Гэта сапраўды, магу сказаць, важны крок быў для захавання беларускай гістарычнай памяці, таму што, ну, гісторыя службы нашых суайчыннікаў у польскім войску, гісторыя барацьбы супраць нацызму у шыхтах, так, войска польскага ў 39-м годзе, як і другога польскага корпуса, першай самастойнай паветранай брыгады, вызваленне Італіі, Галандыі, Францыі, танкісты Мачка. Усё вельмі цікава, усё вельмі падрабязна, і гэта сапраўды вельмі моцны быў праект. Я памятаю, што чарга ў гэты музей была аж на вуліцу, каб увайсці. Заля была досыць маленькая. Але ж, ну, сапраўды, людзей шмат было, людзі плакалі, калі прыходзілі. Быў цікавы момант, калі на выставе я чакаў журналістаў, і жанчына, такая трохі пажылая, відавочна ўнукам хадзіла, прайшла гэтую выставу і пачала плакаць. Я падышоў, запытала, што ж здарылася. Яна сказала, я з Магілёва, я, у мяне вышэйшая адукацыя, я першы раз чую пра беларусаў войску польскім, якія змагаліся супраць нацыстаў. Мне шкада, я кажу, ну, што ж кайда, вот ёсць інфармацыя, і самае галоўнае, ваш ўнук будзе ведаць пра гэтых моцных герояў. У тым жа 16-м годзе была адчынена таксама, я лічу, што вельмі моцная выстава, гэта беларусы ў другім польскім корпусе, ці войску Андерса, у музеі гісторыі Вялікай Айчыннай вайны ў Менску. Гэта быў моцны праект з вайсковым аркестрам, з прысутнасцю дачкі генерала Андерса, з прысутнасцю беларускіх міністраў, польскіх міністраў. Это было сапраўды тое, што трэба. І вялікая колькасць нашчадкаў беларускіх андерсаўцаў, якія дзячылі і мне, і арганізатарам выставы, музею, і ўладам беларускім за тое, што атрымалася гэта зрабіць, і атрымалася гэта ўсё паказаць. І атрымалася, ну, хаця б шмат гадоў пасля смерці, але выказаць падзяку сваім вось гэтым беларусам, палякам, якія нарадзіліся на тэрыторыі Беларусі, якія змагаліся супраць нацыстаў з першага дня другой сусветнай вайны, якія працягвалі біцца супраць нацыстаў, ну, няхай не ў савецкіх мундзірах, але ў мундзірах арміі Андерса, ну, вось там, у Італіі, у Афрыцы, у Галандыі ці Францыі.
Гэта быў не апошні праект. Далей былі таксама іншыя выставы. Выстава беларусаў войску польскім была пастаўлена ў Варшаве, у варшаўскай цытадэлі. Прывезлі сюды, і тут беларуская амбасада афіцыйная дзяржаўная прысутнічала на адкрыцці гэтай выставы. Амбасадар быў Аверьянаў. Ну і насамрэч працы працягваліся. А ў 2019 годзе, у канцы 2019 года я адчыніў выставу Друцкія любецкія вяртанні дадому, але яшчэ раней, у верасні 19 года, я адчыніў вельмі важны праект для сябе. Гэта выстава на мяжы, мяжа была пад Мінскам, 1921-41 гады у літаратурным музеі Янкі Купала ў Менску. І прычым адчыняў я гэтую выставу 17 верасня 2019 года. Дзяржава беларуская не праявіла ніякай цікавасці, хаця здавалася, 80-я гадавіна з моманту пачатку Другой сусветнай вайны, 80-я гадавіна з моманту пераходу чырвонай арміі савецка-польскай мяжы. Увогуле медыя так трохі пракінулі гэтае адкрыццё, праўда, потым надрабілі, і былі і АНТ, і Белта была, і гэтак далей. Там выстава была сапраўды моцная, таму што там артэфакты арыгінальныя былі з маёй калекцыі, ад калючага дроту для прасігару капаўца, ад уніформы савецкага памежніка і савецкага мытніка да уніформы корпуса аховы памежжа і марака пінскай рачной флатыліі ВМФ Другой Рэчы Паспалітай. Вялікая колькасць арыгінальных здымкаў, артэфактаў, нейкія рэчы, якія на стражніцы былі знойдзены і гэтак далей. Праект быў удалы, моцны, цікавы, і дзякуй Богу, што шмат людзей яго ўбачылі і звярнуліся. У канцы года барацяг быў власне менавіта вось пра тое, што я казаў, гэта друцкія любецкія вяртанне дадому. Вялікі архіў сям'і друцкіх любецкіх мне атрымалася з ім пазнаёміцца тут у Варшаве, з нашчадкамі празмаўляў гэтых князёў друцкіх любецкіх з Новага Поля, і ў коледжы ў Новым Полі я адчыніў гэтую выставу. Я падарыў яе менавіта коледжу, таму што я сам яе аформіў. Гэта былі рамкі з Ікеі, гэта былі здымкі, гэта былі нейкія артэфакты, гэта ўсё было шыкоўна аформлена. Там быў, і спадзяюся, што ёсць маленькі музей коледжа, і там была ўжо добрая экспазіцыя такая партызанскага руху, і вось мы зрабілі асобную залю, прысвечаную як гісторыі друцкіх любецкіх ў 20-м стагоддзі, так і гісторыі даваеннай мяжы, бо і ў гэтым палацы была застава савецкая, камендатура, і зусім побач была стражніца мінская, корпус аховы памежжа, зусім побач Ракаў і Заслаўе. Гэта ўсё вельмі цікава. І адкрылася гэтая выстава, там было вельмі шмат дзяцей, гэтых навучэнцаў коледжа, прыехалі журналісты, ну і было вельмі выдатна. Гэта быў такі перадкавідны апошні ўсплеск. Потым быў кавід, палітыка. Ну і вось зараз я працягваю свае даследаванні, і вялікая колькасць цікавых праектаў, рашэнняў ёсць, і дзякуючы дапамозе Беларускага дома ў Варшаве, вялікай дапамозе, я ім вельмі ўдзячны, яны малацы, атрымалася рэалізаваць новы праект на мяжы цывілізацыі, гісторыя даваенна-савецка-польскай мяжы і зона загароды ў Беларусі, 1921-41 год. Храналагічныя рамкі не выпадковыя, гэта вельмі важны момант. Таму што ў 21-м годзе быў падпісаны трактат у Рызе, Рыжская мірная дамова, а ў 39-м годзе мяжа не знікла. Так, не было мяжы паміж БССР, Другой Рэчы Паспалітай, але была беларуская мяжа. У адной з лекцый мы ўзгадывалі гэты момант зоны загароды. І гэта вельмі важна, таму што і ў Польшы, і ў Беларусі адсутнічаюць веды наконт гэтага. Фактычнае аб'яднанне па сутнасці адбылося пасля Другой сусветнай вайны, калі беларусы забыліся пра гэтую штучную мяжу. А так бальшавікі яе трымалі, і вось гэты момант досыць моцна ўплываў на існаванне гэтых двух кавалкаў Беларусі. Што можна ўбачыць на новай выставе на мяжы цывілізацыі ў беларускім доме ў Варшаве? Гэта пачатак менавіта усталявання памежных знакаў на мяжы, гісторыя працы памежных камісій. Зразумела, важным момантам была першая
фарміраванні польскі, які аховували гэтую мяжу, спрабавалі аховаць, бо там не з'явіўся адразу кап, ён з'явіўся толькі 1924 годзе, а першапачаткова там былі і батальёны цэльныя, мытныя батальёны, і памежная паліцыя, потым дзяржаўная паліцыя, ну і ўрэшце рэшт, вось менавіта корпус аховы памежжа. Гісторыя актыўнай выведкі. Мы таксама ўзгадывалі пра гэта падчас нашых лекцый, як яны там дзейнічалі, гэтыя дыверсанты бальшавіцкія, як яны пераходзілі, яны рыхтаваліся і гэтак далей. Зразумела, вялікую ўвагу я надаю зараз новай тэматыцы, якую я займаюся ўжо ў рамках працы ва Ўрослаўскім універсітэце, бо я з'яўляюся ад'юнктам Ўрослаўскага універсітэта якраз такі. Гэта гісторыя доўгатэрміновых умацаванняў, польскіх доўгатэрміновых умацаванняў на мяжы з БССР. Гэта досыць цікавая, важная тэма. Адзін з планшэтаў гэтых якраз і прысвечаны гэтай тэме лініі Пілсудскага «Спыні чырвоны бліцкрыг». Акрамя гэтага, зразумела, цікавыя тэмы гэта кантрабандысты, дзейнасць кантрабандыстаў вось там на мяжы цывілізацыі, прычым не толькі Іраку, але ж шмат розных мест, мясцовасцяў, што насілі, як насілі, хто супраць іх змагаўся, як савецкага, так і з польскага боку. Вайна выведак гэта вельмі цікавы момант, таму што гэта накладала адбітак на жыццё звычайнага чалавека на мяжы цывілізацыі, і савецкая выведка гэта інкус, і вайсковае ўпраўленне, і польскае другі аддзел галоўнага штаба, выведка КАП, яны ўсе спрабавалі якраз дзейнічаць у гэтай памежнай зоне. Ну і зразумела, ахвярамі ці актыўнымі дзеячамі гэтай дзейнасці, ну так, дзейнасці дзеячаў масла-масліна, але ж актыўнымі дзеячамі гэтага ўсяго працэсу былі якраз звычайныя жыхары, прычым як палякі, так і беларусы, як габрэі, так і расіяне. Пра гэта я таксама расказваю на выставе. І адзін з планшэтаў расказвае пра рэпрэсіі на памежнай зоне. Гэта вельмі важна, таму што ахвярамі і сталінскіх чыстак, і выселенню цэлых вёсак, і таксама польскіх рэпрэсій, бо там таксама людзей перасялялі з памежнай зоны, калі яны там камуністычных поглядаў былі і гэтак далей, акцыі рэвіндыкацыі былі. І нарэшце савецкая антыпольская аперацыя 1937-38 гадоў, гэта ўсё у асноўным тычылася менавіта памежнай зоны. Вельмі шмат людзей сталі ахвярамі. Пра гэта расказвае асобны планшэт з курапатамі, з гісторыяй рэпрэсій, з гісторыяй звычайных простых людзей. Таксама, акрамя польскіх умацаванняў, я апісваю савецкія умацаванні. Тое, што памылкова называецца лінія Сталіна, гэта Полацкі, Менскі, Мазырскі умацаваны раён, пазней Слуцкі яшчэ дадаўся, але ён так і не быў уведзены ў эксплуатацыю. Гэта вельмі цікавая гісторыя, і лічу, што яна да канца не вывучана ў Беларусі. Вельмі шмат там ідэалогіі, але за гэтай ідэалогіяй губляецца гераізм і трагедыя звычайнага жаўнера. Ну і, канешне, варта зразумець, што гэта вялікія грошы савецкай дзяржавы, гэта мільёны рублёў, а небагатая краіна, якая, зразумела, праводзіць індустрыялізацыю, адбудоўваецца, але гэты абарончы матыў, гэта досыць моцна, пры тым, што армія чырвоная мае наступальны матыў, яна рыхтуецца да наступлення супраць ворага, вось будуецца гэты пас умацаванняў. І досыць цікава гэта ўсё, гэтыя дакі, якія заходзяцца пад Заслаўем, пад Полацкам, пад Мазыром, яны маюць вялікую гісторыю, яны маюць што расказаць сённяшнім жыхарам Беларусі, і пра гэта асобны планшэт, зразумела. 39-й год, верасень 39-га, гэта цяжкае ўпрабаванне для Беларусі ўсёй. І 17 верасня, гэта асобны планшэт, гэта гісторыя баявых дзеянняў на савецка-польскай мяжы. Там амаль кожная стражніца апісана, там здымкі вельмі цікавыя. Ну, пра здымкі я асобна раскажу. Ну і, канешне, пахаванні капаўцаў, савецкіх памежнікаў вось на гэтай мяжы цывілізацыі. Таксама наступны планшэт гэта зона загароды, пра якую мы ўжо казалі. Ну і 41-й год, два планшэты, якія прысвечаны баявым дзеянням памежнікаў савецкіх, і другі планшэт гэта баявыя дзеянні ўмацаваных раёнаў.
Я одмыслово разделил их, потому что это трошки разные истории. На памежнике их там не так шмат было, а лишь они все-таки несли службу на старой мяжи. Умацаванные районы их спочатку разброили, потом поспели дозброить, але не паусюль здолели эффективно выкарыстать. Про это я рассказывал, до речи, по передней лекции про 41 год, и там шмат комментаров было, але с большего позитивных, и это вельми важно. Это для меня вельми близкая история, я про ее буду рассказывать, и решу, что гэты советский момент нашей белорусской истории повинен шановаться, повинен рассказываться, как и национальная история. Тому не может быть правильной или неправильной истории, она просто была. 14 планшетов усяго и великая колькасть здымков. Я уже казал, что там выкарыстаны при оформлении уникальные здымки. Больше из них я набывал за свои властные гроши, там космичные суммы были. Но лишь это все для людей, это все для звычайного народа, это все для того, как люди памятали и заховывали историчную память, миновито вось, маючи гэты артефакты. На открытии было вельми шмат людей, были поляки и белорусы, были студенты белорусские, это приемно было, молодые хлопцы подыходили, дячили, казали, вельми цікавые материалы, мапы, перасовывание войсков, здымки уникальные, какие першыню яны бачить, хотя занимаются там, цікавятся этой тематикой. Были дипломаты, были простые люди, але все это миновито важно, как вось, моя праца не прайшла марна, і каб людзі ведалі і вось тое, што тут дайшло да проста шырокага кола людзей. Праца працягваецца, зразумела, досыць шмат зроблена, але ж не ўсё яшчэ, і трэба працягваць гэтыя свае даследаванні, і яны працягваюцца, як я ўжо сказаў, у рамках працы ў Ваўроцлаўскім універсітэце. Гэта вялікая колькасць матэрыялаў, ўжо назбірана пра тыя ўмацаванні лініі Пілсудскага, як я і называю, але ж гэта сапраўды вельмі моцна. Дарэчы, нашыя баранаўскія ўмацаванні адны з самых лепшых на тэрыторыі Другой Рэчы Паспалітай былі. І стосы дакументаў зараз у мяне архіўных. Ні адзін беларускі даследчык гэтага не рабіў. Ні адзін беларускі краязнаўца з гэтым не знаёміўся. А зараз будзе і новая кніга, і будуць, зразумела, і выставачныя праекты, і лекцыі, як без іх, канешне. Што тычыцца за мяжой, не за мяжой, я думаю, што мая выстава, яна нікому не перашкаджае. Яна нічога не нішчыць у разуменні светапогляде сучасных беларусаў, таму я спадзяюся, што і ў Беларусі яе прадставім. Пакуль Варшава. Хаця ёсць ужо прапановы іншых польскіх гарадоў, і ў Торані універсітэце цікавіцца, зразумела, ва Ўрославі, ну і ў іншых. Гэта выстава зараз на беларускай мове, а ёсць ужо версія на польскай мове. І думаю, што яна таксама будзе прадстаўлена. Рабіў адмыслова першую на беларускай мове, таму што все ж таки беларускі дом у Варшаве і прэзентуем тут. Хаця на прэзентацыі я расказваў па-польску, каб трохі так нівеліраваць гэтую розніцу. Чаму адразу дзве мовы не паставіў? Бачу гэтае пытанне ў вашых вачах. Таму што так было вельмі шмат інфармацыі. Ведаеце, першы варыянт выставы быў адзін тэкст. Я калі размаўляў з чалавекам, які працаваў, рабіў гэта ўсё, ён казаў: "Слухай, ну ты тут што, проста кніжку ставіш, а куды мы здымкі паставім? Вельмі шмат тэкста". Ну, а ў мяне сэрца кровю абліваецца. Ну як я гэты тэкст парэжу, як я яго прыберу? Ну там жа ж мая ўласная праца. Там жа ж вельмі цікавыя факты. Ну як? Нарэшце-рэшт прыйшлося там папрыбіраць кое-што, але ж з дымкамі дадаў, дабраў. І, можа быць, дзесьці іх зашмат, чым патрэбна. Але ж хочацца паказаць як мага больш. З другога боку, на будучыню проста больш планшэтаў трэба зрабіць будзе. Ну, вучымся таксама на гэтым. Дзякуй вялікі вам за ўвагу, дзякуй за тое, што цікавіцеся беларускай гісторыяй. Запрашаю вас усіх у Варшаву, беларускі дом, каб паглядзець якраз нашую працу, маю выставу на мяжы цывілізацыі, гісторыя даваеннай савецка-польскай мяжы і зона загароды ў Беларусі 1921-41 гады.
Закликаю вас подписываться на мой канал «Гісторія побач», тому што там шмат сюжэтаў пра гэтую памежную тэматыку, увогуле пра гісторыю Беларусі. Ну і зразумела, як заўсёды традыцыйна кажу, размаўляйце па-беларуску, чытайце па-беларуску, скарыстайцеся нашай роднай, моцнай мовай, тое, што нас сапраўды адрознівае, тое, што робіць нас моцным, і тое, што з'яўляецца сапраўдным падмуркам беларускай дзяржаўнасці. Такая гісторыя, якая зусім побач.